Ну што, сябры, усім салют. Традыцыйны пачатак стрымаў. Гэта пытанне як чутно. Я-то бачу, што мяне бачна, але гук адключыў. Таму буду ўдзячны, калі напішыце. І ніхто не піша. Сябры, ці чутно мяне, ці не чутно? Я ўжо столькі не стрыміў, што баюся, што можа наблытаў чагосьці. О, ёсць плюсік. Я спадзяюся, што чутно. Добра, паслухайце, ёсць там такія завядзёнкі, на пачатку там рабіць пераклічкі, хто адкуль, што, ну, нешта такое, альбо нейкія там гісторыі распавядаць. Для таго, каб збіралася пака аўдыторыя, то такое асабліва нічого не сказаць. Ну, у мяне такого нічого нема для вас у запасе. Таму я папросту хачу сказаць, што вось стрэльнула мне напярэдадні ў галаву, што можа пастрыміць. Ну і вырашыў пастрыміць. Прасіў задаваць пытанні, там каментары, хаця гэта, ведаеце, так гучыць, што гэта нібыта нейкі такі гуру піша: «Ну, задавайце мне пытанні, я вам там всё распавяду». Як бы не. Ну і напісалі не шмат, таму калі ў вас штосьці з'явіцца, то пішыце каментары, заўвагі, нейкія ўласныя думкі. Буду іх таксама агучваць, чытаць. Вось. Я не ведаю, колькі працягнецца гэты стрым. Ну, па сітуацыі паглядзім. На агул мне задалі там літаральна 2 пытанні. У адным пытанні там было 2 тэмы. То бок ёсць 3 пытанні, якія я адкажу, калі нічого не з'явіцца, то і, я думаю, дастаткова. Не абавязкова нам расцягваць стрым, нават калі ён будзе хвілін 10-15, і то будзе добра. Толькі зайшоў чалавек, аб чым пытанні? Ды нема пытанняў, папросту сабраліся паразмаўляць. Вось вырашыў спраўдзіць, як у мяне на агул стрыміць мой MacBook. Я вось па карцінцы бачу, што нейкая мальнаватая. Не паспеў. Тут у меня ёсць вынасная камера. Ну, можа, іншым разам паспрабую, паэксперыментую. Добра, сябры, давайце тады ўсім прывітанне. І гарадзенцам, і не гарадзенцам. Пытанні, якія былі. Давайце, ось у нас у супольнасці ёсць. Напісалі. Давайте адразу так сходу, як тут і напісана. Ці ёсць шанец, гэта нам пісаў Грыша Шарапаў, ці ёсць шанец... Ой, што ж у мяне знікла? Ці ёсць шанец перамагчы пратэстам у Сакартвэла, і ці не прыйдзецца нам тут змагацца, цікаць? Я так разумею, што Грыша у Сакартвэла знаходзіцца. Я не ведаю. Адзінае, я магу сказаць так, што у сакартвэльцаў, у грузінаў, сакартвельцаў, правильно ж казаць, так? У іх ёсць досвед перамогі вулічнай дэмакратыі. Таму, ну, хто ведае, магчыма, і гэтым разам пратэсты перамогуць, і мне вельмі цяжка сказаць. На месцы там, ну, лепей, бачна, адчуваецца. Адзінае, я хочу сказаць, што у гэтых людзей, у гэтага народу ёсць досвед перамогаў, досвед якога у нас, у беларусаў, няма. Таму, ну, як бы не хочацца мазаць іх фарбай нашага песімізму і нашай вывучанай бездапаможнасці. Будзем спадзявацца, што ўсё атрымаецца.
Наколькі я разумею, там цяперашнія ўлады яны такі дастаткова прарасейскія. Для мяне гэта так, калі я памыляюся, хто знаходзіцца ў Сакартвэла, папраўце. Не вельмі таму што сачу, але вось апошняе, калі я сутыкаўся, што ну, прарасейскія ўлады, для мяне гэта вельмі вельмі дзіўна, улічваючы, што 25% тэрыторыі краіны Расія акупавала, і гэта было там не 100, не 300, не 500 гадоў таму, а вось у 2008 годзе, то бок усё вельмі свежае, і ісці на нейкае збліжэнне з акупантамі, ну, для мяне гэта вельмі вельмі дзіўна. Але ну, у кожнай краіне, напэўна, ёсць нейкая свая спецыфіка, якая можа іншых здзіўляць. Ну, мы беларусы таксама здзіўляем. Вось, напрыклад, змагацца, цікаць. Ну, пастанаўляйце, Грыша, для сябе, ці гэта вашая краіна, за якую трэба змагацца, ці гэта ваша новая радзіма, ці гэта тыя ідэалы, за якія вам трэба змагацца, альбо ну, цікаць і шукаць лепшай долі. Гэта кожны чалавек самастойна пастанаўляе, незалежна ад таго, у якой ён краіне жыве. Тое самае, дарэчы, і ў Беларусі было. Хто хацеў, той змагаўся. Як умеў, як мог, на што хапала сілаў, смеласці. Вось. Можна цяпер толькі ну, ацэньваць, наколькі нам хапіла рашучасці, смеласці. Ці будзеце вы змагацца за Сакартвэла, ну, вам вырашаць. Ці цікаць, ну, тое ж самае. Іншая справа, што збоку можна сказаць, што, канешне, Сакартвэла гэта не самая бяспечная краіна для беларусаў, улічваючы якраз вось гэтыя загульванні тамтэйшых уладаў з Расіяй. Я магу сказаць за сябе, я б не паехаў, не пераязджаў бы ў Сакартвэла, не пераязджаў бы туды, а ехаў бы, ну, калі б у мяне была сітуацыя з'язджаць з Беларусі і быў выбар, то я б паехаў у краіну куды больш бяспечную для нас. Таксама ад Грышы яшчэ было пытанне, за якое я яму падзякаваў. Гэта важнае пытанне, гэта пытанне, чаму БАШ не ўключыла Міколу Дзядка ў спіс палітзняволеных журналістаў. І сапраўды гэта так, на старонцы БАЖу, колькі там было, 35 чалавек. Зараз я зірну. 35 чалавек знаходзяцца за кратамі, 35 працаўнікоў СМІ цяпер знаходзяцца за кратамі, гэта напісана на першай старонцы БАЖу. І для мяне таксама вельмі дзіўна, я хачу нагадаць, што Мікола Дзядок гэта не толькі актывіст анархічнага руху Беларусі, не толькі блогер, але і таксама і журналіст, ён аўтар цэлага шэрагу публікацыяў выдання «Новы час». Я нават залез, пагугліў, ці БАШ нагул успрымае «Новы час» як СМІ, як сродак масавай інфармацыі, і успрымае, да прыкладу, яшчэ адзін журналіст, Денис Івашын, наш гарадзенскі хлопец, ён знаходзіцца таксама ў турме, таксама за сваю журналісцкую дзейнасць, і ён якраз быў калега і застаецца калегам Міколы Дзядка якраз па выданню «Новы час». Таму для мяне асабіста гэта невытлумачальна. Я не ведаю чаму, і нагул можна больш налічыць за 35 чалавек, тых, каго можна назваць журналістамі беларускімі, але падобная сітуацыя у нас агулам з палітвязнямі. Розныя праваабарончыя арганізацыі падаюць розныя спісы, і пры гэтым усе вось у чым сыходзяцца, ў тым, што гэта спісы далёка не поўныя. Вялікая частка людзей, якія пацярпелі за нейкую грамадзянскую пазіцыю, за палітычную дзейнасць, яны не праходзяць як палітвязні. Кагосьці праваабаронцы
не залічваюць у палітвязні, кіруючыся сваімі даволі далёкімі часам ад беларускіх рэаліяў міжнароднымі нормамі. Вось. Пра іншых шырока нават невядома. Часцяком людзі, якія трапляюць за краты, яны самыя просяць пра іх не распавядаць. Ну, пры нагодзе, калі ёсць магчымасць перадаць інфармацыю, просяць пра іх не распавядаць. Іх сваякі таксама просяць не распавядаць. Якраз дзеля таго, каб не пацярпелі іншыя. І таму велізарная колькасць людзей не маюць гэтага статусу. Вось, хаця гэта, канешне, не адмяняе пытанне адносна Міколы Дзядка. Вось, з навінаў пра Міколу таксама практычна нічога не чутно. Інфармацыя абмежаваная. Раней я кантактаваў з татам Міколы, з падром Аляксандрам, і перыядычна публікаваў навіны ад Міколы, як ён. Былі паведамленні ў прыватнасці, што ёсць праблемы некаторыя з здароўем. Вось. Але пасля таго, як мяне і мае сацыяльныя праекты прызналі экстрэмісцкім фармаваннем, я сам перапыніў вось гэту практыку публікацыяў словаў таты Міколы, якраз таксама з меркаванняў бяспекі яго менавіта, каб не падстаўляць чалавека. У кожным выпадку можна гаварыць толькі пра адно, папіраючыся на сведчанні тых людзей, якія выходзяць з-за кратаў у Беларусі. Там сапраўднае пекла, пекла для ўсіх, і падкрэсленае пекла максімальна для палітзняволеных. І пытанне насамрэч, калі мы там метафарычна разважаем, што рабіць акупаванаму народу, што рабіць беларусам пад дыктатурай, адказ выжываць, то вось гэта выжываць, пытанне выжывання для палітычных вязняў і вязанак у Беларусі, яно аніяка не метафарычнае, яно гэта такія рэаліі. Там пытанне выжыць, і мы ведаем далёка не адну смерць палітычных зняволеных, якія не вытрымалі, на вялікі жаль. Як прыклад, толькі адзін з прыкладаў, я хачу нагадаць вам смерць Алеся Пушкіна, у якога потым былі паведамленні, што была прабадная язва, і гэта вельмі пакутлівая смерць. Гэта язва, калі літаральна дзірка ў страўніку, і чалавек некалькі дзён страшэнна пакутуе. Гэта немагчыма схаваць, перацярпець. І вось гэты дыягназ, ён, канешне, сведчыць пра тое, што вось гэта кіраўніцтва, працаўнікі вязніц, вось гэтых турмаў, калоніяў, яны не звяртаюць увагі на пакуты. Яны бачаць, што чалавек пакутуе, яны бачаць, што чалавек памірае, і не дапамагаюць. І таму пытанне палітвязня, канешне, гэта пытанне жыцця і смерці без перабольшання. Адно з такіх пытанняў, як бы гэта сфармуляваць, адно з такіх пытанняў, якое ёсць у беларускім палітыкуме, гэта пытанне вызвалення палітвязняў. І ўсе там спрачаюцца, на вялікі жаль, гэта яшчэ адна з нагодаў пасварыцца, абвінаваціць адзін аднога там у чым заўгодна, у там нежаданні вызваляць палітвязняў, у розных брыдкіх рэчах абвінаваціць. Хаця насамрэч ані прыхільнікі перамоваў, гандлю з Лукашэнкам за палітвязняў, ані прыхільнікі пазіцыі ціску на сёння
не маюць рычагоў па вызваленні палітвязняў. І мне здаецца, гэта вельмі важна прагаварыць і спыніць абсалютна непатрэбныя сваркі і разборкі на пустым месцы, якія аніяк не дапамагаюць, а толькі шкодзяць. Для мяне асабіста відавочна, і я ведаю, што ёсць таксама шмат людзей, якія падзяляюць гэтае меркаванне, што вызваленне палітвязняў магчымае толькі ў выпадку вызвалення Беларусі ад рэжыму Лукашэнкі. Не будзе гэтага старога вар'ята, людзі выйдуць на волю. Всё. Аніякіх іншых варыянтаў я асабіста не бачу. Ну і калі мы гаворым там, вяртаючыся да пытання знаходжання палітзняволеных у турмах, што гэта пытанне жыцця і смерці, то вось калі хочаце, пытанне вызвалення палітвязняў, завязанае на зрынанне рэжыму Лукашэнкі, азначае, што зрынанне рэжыму Лукашэнкі гэта таксама пытанне жыцця і смерці для вельмі многіх людзей. Яшчэ адзін момант і, напэўна, завершую гэту тэму. Я зараз прабягуся па тых пытаннях, которые задалі загадзя, а потым пачытаю, што вы напісалі. Яшчэ адзін момант наконт вот жыцця і смерці хочу сказаць. Як і колькасць палітвязняў, дакладна невядомая, вялікая частка іх, большая частка іх не ўлічаная. Гэтак трэба разумець, што і смерці, справакаваныя рэжыму Лукашэнкі, іх колькасць таксама дакладна невядомая. Ёсць пералік прозвішчаў, імёнаў, вось якія трапілі ў медыа, які можна пагугліць спакойна. Але ў гэтыя спісы, да прыкладу, не ўваходзяць людзі, якія памерлі, да прыкладу, ад стрэсу. Калі ў маці забралі там дзіцё, здзекаваліся над ім, і яна не вытрымала і памерла. Сюды не ўлічваюцца людзі, якія памерлі ад анкалогіі, якая зноўку ж з-за стрэсу вельмі імкліва знішчыла многіх людзей. Сюды не ўлічваюцца людзі, якія наклалі на сябе рукі, таму што не вытрымалі ціску з боку спецслужбаў, з боку вось гэтых псеўдасілавых структураў. Гэта не ўлічваецца. Хаця па вялікім рахунку гэта ўсё ахвяры рэжыму Лукашэнкі. Ось. І гэта таксама трэба усведамляць, як і мы ўсведамляем, што рэальная колькасць палітзняволеных нашмат большая, чым фіксуюць праваабаронцы. Вось. З гэтым пытаннем, напэўна, можна было б завершыць, але завершыць хацелася б зноўку словамі салідарнасці. У мяне няма рэцэпту, якая салідарнасць сёння дзейсная вось на 100%. Таму што мы ведаем, што лісты вельмі рэдка перадаюць, асабліва палітзняволеным, калі перадаюць нагул. Да прыкладу, мы ведаем пра Міколу Дзядка, што яго выклікалі гэтыя цэнзары, паказвалі яму лісты і папросту рвалі іх у яго перад вачыма, не паказваючы, што гэта за лісты. Мы ведаем, што хапаюць людзей, которые займаліся якраз арганізацыяй вось ліставання з волі для палітвязняў праз інтэрнэт. Іх таксама пахапалі. І што тут параіць? Я магу параіць, ёсць такая рэч,
Я бачыў яе толькі ў Dissident Buy. Магчыма, яна ёсць не толькі ў іх. Dissidentbuy.com. У іх ёсць банк лістоў. І што гэта такое? Гэта сховішча лістоў, якія пішуцца да палітвязняў. І тут уласна арганізатары пішуць, што ўсе лісты, якія дасылаюцца палітвязням, праходзяць цэнзуру. У сувязі з гэтым лісты могуць даходзіць да атрымальнікаў альбо часткова падвергнутыя цэнзуры, альбо ўвогуле не дасягаць адрасатаў. Дасланы вамі ліст будзе захоўвацца на сайце да патрабавання вязням пасля вызвалення. То бок ёсць магчымасць, каб лісты дайшлі хаця б пасля вызвалення. Яшчэ адзін вельмі важны момант з салідарнасці – гэта падтрыманне сваякоў. Хто чым можа. Мы ведаем, што і за гэта таксама ёсць рэпрэсіі, у прыватнасці, памятаеце, за прадуктовыя наборы хапалі людзей. Таму гэта, канешне, не самы бяспечны занятак. Таму калі ім займацца, то клапаціцеся пра сваю бяспеку. Але разам з гэтым, акрамя прадуктаў, акрамя грошай, вельмі важныя словы падтрымання для блізкіх вязняў. Праз адваката, праз нейкія сустрэчы яны таксама могуць перадаваць пасля эмоцыі зняволеным людзям. Ну і ім самім вельмі важнае падтрыманне, бо вы уявіце, у іх блізкіх, часцяком тых, хто карміў, утрымліваў сям'ю, забіраюць, кідаюць за краты, і людзі застаюцца практычна сам-насам, таму што тая нешматлікая дапамога, якая была магчымая з дапамогай праваабаронцаў, з дапамогай розных фондаў салідарнасці, гэтая дапамога скарачаецца не столькі з-за таго, што там людзі не хочуць дапамагаць, а таму што ідуць рэпрэсіі за гэтую дапамогу. І вось гэтыя людзі застаюцца ў гэтым пекле з гэтай бядою сам-насам. Таму нават словы падтрымання для гэтых людзей гэта вельмі важна. І яшчэ гэта важна для нас саміх, каб заставацца людзьмі, каб адчуваць наша адзінства. Мы павінны дапамагаць адзін аднаму. Вось гэта тое, што я хацеў сказаць пра палітвязняў. Яшчэ ёсць адна тэма, я зраблю невялічкі перапынак. Я прайдуся па вашых каментарах, таму што там ёсць яшчэ адну тэму, папрасілі адзначыць, якую я насамрэч стараўся пазбягаць. Але давайте ад пачатку прабяжымся. Так. І Цукерберг пытае, куды я знік. Ды нікуды я не знік. Папросту жыву па-за Ютубам, на вялікі жаль. Хочацца вярнуцца, але я неаднойчы, магчыма, вы бачылі мяне там на стрымах на іншых каналах, дзе я казаў, што калі гэта хобі, то няма нейкага графіку. Вось мне захацелася учора, стрэльнула ў галаву. Я падумаў, трэба. І яно вось такое, калі гэта як хобі, то вось яно такое. Я не магу назваць блогерства, хоць мне б хацелася назваць такім супер-супер адзіным маім заняткам па жыцці. Гэта не так, таму што мне трэба неяк выжываць, і YouTube мне не прыносіць грошай. Вось. Таму я расстаўляю прыярытэты. Прашу гэта прыняць. Калі будзе нейкае падтрыманне, то буду выходзіць рэгулярна. А так, як стрэльне ў галаву. Так, вось тут
Куклачев. Я всем своим знакомым еще год назад говорил утекать из Грузии. Кто-то послушал, кто-то нет. Долгосрочный прогноз на Грузию не алё совсем. Ну, я цалкам згодны. Грузія гэта Сакартвэла гэта не тая краіна, куды б я параіў з'язджаць альбо стаў бы з'язджаць сам. Чаму так рэдка сталі з'яўляцца на Ютубе? Ну, толькі што патлумачыў. Жыццё прыціснула. Адзін з варыянтаў у верасні паехаць на заробкі. Вось. Я звычайны чалавек, як і ўсе. Мне трэба штосьці есці, штосьці апранаць і гэтак далей. Вось. Таму ёсць чым заняцца акрамя Ютуба. Так. Ну, вось тут чалавек, который піша нейкія формулы. Калі ласка, перастаньце, інакш я вас забаню. Так. Хто ведае пра Міколу Статкевіча, дзе ён, як яго здароўе? Ніхто не ведае. І не толькі пра Міколу. На вялікі жаль, цэлы шэраг вядомых палітвязняў сёння знаходзіцца ў абсалютнай ізаляцыі, і дапускаць можна што заўгодна, нават нагул задавацца пытаннем, ці жывыя людзі. Можна толькі спадзявацца. Ніхто не ведае. І гэта, дарэчы, таксама адзін з відаў катаванняў, афіцыйна прызнаны, калі пра чалавека, які знаходзіцца за кратамі, няма ніякай інфармацыі. Гэта катаванне. Вось. І рэжым Лукашэнкі гэта практыкуе. Не подскажете, куда пропала старая гвардия? Гарри Погоняйло, Владимир Непомнящий, Владимир Бородач. Могли бы молодым подсказывать, все же опытные. У нас одна цель — снести режим. Ну, наконт старой гвардии, незалежна ад імёнаў прозвішчаў, некаторыя адышлі ўжо ў лепшы свет, некаторыя адляцелі папросту ў космас. Я нават не буду называць прозвішчаў. Наконт знесці рэжым, я вам так скажу, няма ніякага падзелу на старую гвардыю, маладую гвардыю. Гэта ўсё лухта. Там змагары невероятныя, там, ну, падзяляй і ўладар. Гэта ўсё лухта. Вы вельмі, Амадэй, слушна напісалі. У нас адна мэта — знесці рэжым. Вось давайте вакол гэтага і задзіночвацца. Незалежна ад таго, хто прыйшоў у 20-м, хто ў 22-м, хто ў 89-м, хто ў 97-м. Неістотна. Давайте знесем рэжым, а тады можна разбегацца і так далей. Ось. Таму я тут нічого не адкажу. Хто адчувае ў сабе сілы і ахвоту і энергію змагацца з рэжымам, пра таго штосьці чутно. Пра астатніх не чутно, і гэта выбар гэтых людзей. Вітольда Ашурка тут таксама узгадваць, таксама адзін з забітых рэжымам. У Калеснікавай такія праблемы па здароўю таксама праўда. Гаворка пра прабадную язву, і таксама гэта было, на шчасце, як бы перанесла. Не скончылася так трагедыя, як з Алесем Пушкіным. Але зноўку ж што мы ведаем мы не ведаем нагул, ці людзі жывыя, так як разважаць, што мы ведаем пра іх здароўе. Там работают садзісты, это не людзі. Так і ёсць. Вельмі хацелася б бачыць вашыя размовы з рознымі людзьмі, бо амаль не засталося адэкватных інтэрв'юераў. Ну, мне таксама было цікава паспрабаваць сябе ў гэтай ролі, узгадаць
вось гэты журналісцкі свой досвед. Няма цяпер такіх магчымасцяў. Калі будуць, то будуць. Калі не, то не. Асабіста я э, перыядычна гляджу беларускія размовы, такія доўгія. Вось гэта ток на канале Наша Ніва, гэта жыццё Маліна. Некаторыя гляджу з Еўрараду размовы, далёка не ўсе. Адразу магу сказаць, што не гляджу. Не гляджу размовы, которые абсмоктваюць розныя срачы. Мне гэта не цікава. Вось я такое прагортваю. Так, далоў сваркі, салідарнасць наша зброя, згодны цалкам. Што па рыбе? Па рыбе ў меня абсалютны дзен. Сабе прыдумаў такое. Дзен па рыбе, ведаеце, што такое? Гэта калі адзіная прычына, калі ты не едзеш на рыбу, гэта калі табе яе няма дзе складваць дома. Вось. І гэта не першы год. Летась у мяне была падобная сітуацыя. Я прапускаў вот паездкі на рыбу, бо а куды дзяваць гэтую рыбу? Вось. Частку рыбы я раздаю, частку ем сам. Ну, пакуль што яе зашмат. Вось. Трошки пазней. Так что по рыбе все добро. Алексей Гулько. Мне, как человеку, служившему в армии, интересно ваше мнение, нужно ли будет в нашей армии брать прапорщиков, старшин, вести Харунжева и другое, связанное с нашей страной. Я в войску не служил, ось, але калі цікавае маё меркаванне, то я абсолютно падтрымліваю вяртанне, прынамсі, часткі вось гэтых назваў, чыноў, якія былі ў нас раней, традыцыйныя. Падобная сітуацыя ёсць у іншых нашых суседзяў. Гэта абсалютна нармальная практыка. І пагатоў гэта дадае повязі з нашым народам, з нашай краінай, з нашай гісторыяй. І можна спадзявацца, што канешне, гэта не панацэя, але можна спадзявацца, што гэта будзе адзін з элементаў фармавання беларускага войска з беларусаў, якія сапраўды гатовыя бараніць сваю краіну і свой народ. Трымацца прысягі, якую яны даюць, на вернасць сваёй краіне, свайму народу. А не гэтак, як мы бачылі ў 2020 годзе. Ось. Ці вырашыў я пераехаць у TikTok? Ну, акрамя Ютуба, у мяне ёсць яшчэ профіль у TikTok. Гэта вытокі. У апісанні да гэтага стрыму ёсць спасылка на гэты канал. Я пастанавіў трошки падзяляць контент. Там я рэгулярна цяпер абнаўляю контент. Гэта прасцей зрабіць, чым з Ютубам. Там я распавядаю пра розныя цікавосткі, пра нашу краіну, пра наш народ, пра нашу культуру, гісторыю. Вось, заходзьце, падпісвайцеся. Калі ў кагосьці няма TikTok альбо з нейкіх поглядаў уласных, хтосьці не хоча заходзіць у TikTok, я стварыў таксама канал Люстэрка на Ютубе, вытокі. Таксама ёсць спасылка ў апісанні да гэтага стрыма. Іншая справа, што ў мяне пакуль што рукі не даходзяць пазакідваць, там ужо 159 выпускаў. 3, здаецца, я закінуў. Але буду перыядычна закідваць, таму заходзьце, падпісвайцеся. Беларусь гэта цікава. Вось, і пра гэта я распавядаю. Там, дарэчы, у мяне дасягненне недаўна было. Ужо больш за 500 000 набраў адзін з ролікаў. Гэта прыемна.
Вось. А, так. При условии, что его уберут сами Беларуси, они дождутся его физической кончины. Гаворка, ну, про тое, што я казаў, што вот змена рэжыма азначае з'яўляецца абавязковай умовай вызвалення политвязня. При условии, что его уберут сами белорусы, они дождутся его физической кончины. Если произойдет его смерть от старости, то система станет еще жестче в силу многих причин. Ну, напишите, какие это причины, потому что для меня это не все так однозначно. Зусім не факт, что система стане еще больше жесткая. Дыктатуры гэткага тыпу, як у Лукашэнкі, яны вельмі завязаны на адной асобе, персаналісцкія. Як толькі гэта асоба памірае, там знікае кудысьці, то розныя групы, якія пад гэтым дыктатарам, яны пачынаюць цягнуць коўдру на сябе. І ў гэтай бойцы міжсобку усе сродкі добрыя, у тым ліку хтосьці можа пайсці і на нейкія сепаратныя дамоўленасці з палітычнымі апанентамі альбо умоўна з заходнімі краінамі і гэтак далей, там з Украінай, неістотна, але шукаць дзесьці яшчэ дадатковых сабе хаўруснікаў. Наколькі гэта будзе паспяхова, канешне, не факт. Але тое, што сістэма не будзе адназначна больш жорсткая, я гэткую магчымасць дапускаю. Калі вы бачыце там многія прычыны, чаму абавязкова стане, ну, напішыце, мне будзе цікава. Наконт таго, што ці прыбяруць яго самыя беларусы, ці дачакаецца яго фізічнай, скону фізічнага, пры ўсёй маёй нелюбові да Лукашэнкі, я б, канешне, хацеў, каб ён не быў забіты і не здох сам, а каб адбыўся над ім суд, каб адбылася люстрацыя, каб у нас урэшце быў асуджаны не толькі камунізм, але таксама і лукашызм як злачынны рэжым. І гэта вельмі важна для таго, каб не адбылося рэваншу. Таму спадзяюся, што гэтая падла дажыве да суду. Так, пераскочила. Амадей, наша политически, это наипервейшая тема, она должна стоять во главе всех дел, тем, задач, но смотрю, мало кого это очень интересует. Почему? Я о демсилах, одни только разговоры. Ну, я не беру на себя смелость осуждать кагосьці, потому что я допускаю, что я могу не валодаць нейкай інфармацыяй альбо чагосьці не разумець. Між тым, з маёй званарні выглядае, што ну, вось калі мы сыходзім з таго, што трэба ляснуць Луку, ягоны рэжым, і тады вызваліцца палітвязні, то калі хтосьці займаецца сёння не палітвязнямі, а робіць штосьці для таго, каб гэты рэжым хутчэй абрынуўся, то я не бачу тут праблемы. Для мяне тут ёсць логіка. Папросту гаварыць пра палітзняволеных важна, але важна валіць рэжым, каб урэшце гэтыя палітвязні выйшлі. Таму калі гавораць пра іншае, калі робяць іншае, скіраванае на зрынанне рэжыму Лукашэнкі, то я не бачу тут праблем. Гэта добра. Вось. Разам з гэтым хачу звярнуць увагу на тое, што наконт таго, што мала каго інтэресует, ну, гэта не зусім так. Я часам сачу за справаздачамі па розных дэмакратычных сіл, па іх кантактах, па іх выступах. І тэма беларускіх палітвязняў уздымаецца. Магчыма, не настолькі часта, як бы хацелася,
але нельга сказаць, што не ўздымаецца альбо ўздымаецца зусім мала. Таму я б тут все-таки устрымаўся ад нейкіх наездаў. Ну і пагатоў наезды, ну, а які вынік ад іх? Не ведаю. Так, злой, привет, Валера, когда состоится наш чемпионат по кикеру? Ну, давайте я хоть загуглю, что такое кикер. Мне показывае нейкі часопіс. Добра, ён прысвечаны футболу. Калі я слушна зразумеў, хто такі злой, то я спадзяюся, што на наступным тыдні згуляем. Рыхтуйся, згуляем. Далей. Через недели 2-3 станет легче. Магчыма, я вылецеў з кантэкста, пра што гаворка не разумею. Дзякую вам, вы прыклад для многіх. Дзякую за добрыя словы. Я да сябе стаўлюся больш крытычна. Вось. Амадей, может, причина, что человек, вырвавшись из лап страны режима и уехав за границу, где все в порядке с демократией, спокойно, не так остро воспринимает жизнь белорусов в Беларуси, почему нет результатов? Як бы вы так написали, Амадей, что даводится трошки здагадываться, что вы мелі на ўвазе. Магчыма, вы маеце на ўвазе, чаму няма вынікаў ад дэмакратычных сілаў. Напишите, калі ласка, якіх вынікаў ад дэмакратычных сілаў вы чакаеце. І мы з вами паразважаем наконт таго, наколькі яны рэальныя, наколькі іх рэальна дасягнуць. Я зараз з вами не спрачаюся, мне сапраўды цікава. Ось. Наконт таго, што людзі выязджаюць, калі ўжо не браць дэмакратычныя сілы, па розных падліках выехала там сотні тысяч да мільёна чалавек. Гэта трэба разумець, што толькі за апошнія гады. А агулам за часы Лукашэнкі выехала нашмат больш. І абсалютная большасць гэтых людзей папросту жыве. Добра гэта ці дрэнна? Мы можам з вами разважаць, але з аднолькавым поспехам, незалежна ад таго, што мы скажам. Бо ўрэшце кожны чалавек жыве сваё ўласнае жыццё. І змаганне за Беларусь, за новую Беларусь, за вольную Беларусь. Гэта справа добраахвотная. Справа добраахвотная і сведамая. І наша з вами, Амадей, задача, як людзей неабыякавых, я спадзяюся, зрабіць гэтак, каб неабыякавых людзей было болей. Мы можам натхніць, мы можам пераканаць, мы можам падказаць, мы можам дапамагчы. Давайте гэта рабіць. Адзінае, чаго давайте не рабіць, давайте абмежуем прэтэнзіі. Ось. Далей. Твои адносіны да Паўла Латушкі. Слухайте, ну я наогул не хацеў бы там пераходзіць на асобы. Неважна, пра каго гаворка. Ну, але спыталі, то адкажу. Як бы да Латушкі маё стаўленне змянялася. Як, дарэчы, і да многіх палітычных дзеячаў, яно змянялася цягам вось гэтых гадоў. І да Латушкі ў мяне змянялася яно ў лепшы бок. Не да ўсіх у лепшы, да Латушкі ў лепшы бок. І для мяне неістотныя словы, іх гучнасць, іх эмацыйнае афарбаванне для мяне важная справа. І я, можа, не ўсе ведаю справы, але некаторыя справы, якімі займаецца Латушка, я ведаю. І гэтыя справы я ўважаю за карысныя.
адпаведна, маё стаўленне да яго у лепшы бок ідзе. Што яшчэ магу сказаць пра латушку? У латушкі ёсць харызма, у латушкі ёсць амбіцыі, і незалежна ад таго, як хто ставіцца да латушкі, гэта палітык, і я перакананы, што калі яму нішто не зашкодзіць, ён будзе і надалей займацца палітыкай. Вось. Ён на нашым баку, калі мы можам гаварыць пра бакі, наш, не наш. І гэта чалавек, які дзейнічае. Для мяне дастаткова. Для мяне не так істотна біяграфія чалавека. У кожнага, канешне, біяграфія важная. Калі няма крыві на руках, то стаўленне куды больш гнуткае, чым да тых, у каго кроў на руках ёсць. Да тых адназначнае стаўленне. Да людзей, у якіх няма крыві на руках, тут можна прыглядацца, глядзець па справах, таму што лёгка там сказаць гучныя прыгожыя словы, пераабуцца ў паветры і пры гэтым нічога не рабіць. Калі ты падмацоўваеш свае словы дзеяннямі, то гэта окей. Вось. Таксама памятаем, што латушка таксама пацярпеў ад гэтага рэжыму, і асабіста, і ягоныя сваякі. Таму то ў мяне асабіста не павернецца язык сказаць, што калі ён працаваў у сістэме Лукашэнкі, то ён і сёння там агент рэжыму Лукашэнкі. Не, у мяне нават няма такіх думак. І яшчэ адзін момант пра вось наконт стаўлення скажу. У нас няма іншага народу. У нас няма іншых беларусаў. І мы з вамі частка гэтага народу. І мы таксама з вамі беларусы, як і гэтыя людзі. Мы не пойдзем у краму, не купім сабе новы народ, не замовім на Аліэкспрэс. Мы можам рабіць гэта, каб больш людзей пераходзіла на наш бок. Больш людзей падзяляла з намі нашыя каштоўнасці. Вось што мы можам рабіць. Гэта немагчыма зрабіць з дапамогаю абвінавачванняў, пагрозаў, кідаць там кагосьці ў турму ў Новай Беларусі і так далей. Гэта немагчыма зрабіць з адзіночыцца. Немагчыма зрынуць гэты рэжым такімі срачамі і разборкамі. Вось. Гэта вельмі важны момант. І на гэтым я хацеў скончыць адказ на гэтае пытанне. Што чутна пра матывы збеглага з Польшчы суддзі? Ну, я ведаю тое, што і вы. Чалавек, у якога шлейф скандалаў, крэдыты. Гэта не нейкі там, ведаеце, супер дзяяч, інтэлектуал, там вядомы аўтарытэт. Гэта вось такі чарговы кандыдат павісець, пасушыцца побач з Эмілем Чэчкам пасля таго, як ён будзе выкарыстаны як адзін гумовы выраб. Як бы ўсё. Нічога такого. Вось я ведаю, што у польскіх уладаў там шухер ёсць, таму што чалавек, магчыма, валодаў пэўнай сакрэтнай інфармацыяй. Гэта, канешне, праблема для іх. Ну, а што для нас з вамі? Ну, збег. Былі ў нашай з вамі найноўшай гісторыі фрыкі, якія бегалі ў Беларусі. Наконт вучэнняў з ядравай зброяй. Слухайце, Пуцін гэта гопнік. Хай сабе чэкіст, але гэта гопнік. Гопнікі бяруць на понт. Памятаеце, калі фіны, шведы сказалі, што пойдуць у НАТО. Ім таксама пагражалі ядравай зброяй расейцы. І што?
Здарылася штосьці, не здарылася. Вучэнне гэта адбываецца не таемна. Вось, таму як бы калі былі таемна, больш можна было там нейкіх версіяў канспіралагічных, што вось там рыхтуюцца. Вось, таму у мяне пакуль што, прынамсі, няма нейкіх апасенняў, звязаных з гэтым. Для мне гэта паводзіны гопніка. Вось гэта інфармацыйная вайна, гэтай пужалкі. Вось. Так што я не думаю, прынамсі на сённяшні дзень я як бы не бачу прычынаў думаць, што гэта ўсё вельмі сур'ёзна. Так. Лукі не станет, этот режим развалится как домино. Магчыма, але тут зноўку таксама ўсё неадназначна. Не варта недаацэньваць рэжым з некалькіх прычынаў. Першая прычына – гэта людзі усведамляюць свае злачынствы. Усе з'ехаць у Сочы не змогуць альбо ў Эміраты. Бегчы ім няма куды. Адказнасці не хочацца. Таму трэба як бы адстрэльвацца. Іншая справа, што ці будзе хтосьці ісці там вось на смерць, гэта іншая размова. Але вадамёты, дручкі, вось гэта вось усё, гэта і без Лукі цалкам можа быць. Акрамя адказнасці, у гэтых людзей накрадзена шмат фінансаў, з якімі таксама не хочацца дзяліцца, якія таксама матывацыя бараніць іх. Вось. І яшчэ адна матывацыя. Гэтыя людзі не бачаць сябе ў Новай Беларусі. Што яны ўмеюць? Красці і лізаць боты гаспадару? Калі б была перспектыва перайсці ад аднаго гаспадара да іншага, то магчыма. А так, як бы куды ты пойдзеш? У вольнае плаванне? Нават калі цябе не пасадзяць, не раскулачаць, а чым ты будзеш займацца? Невядома чым. Это, дарэчы, страх не толькі у чыноўнікаў, лукашыстаў, але і многіх бюджэтнікаў, як бы гэта, можа, крыўдна не было, не гучала для бюджэтнікаў беларускіх. З прадпрыемстваў розных, з установаў, якія датацыйныя. Там, дзе людзі не ўмеюць зарабляць грошы на сённяшні дзень і папросту жывуць з бюджэта. Ім страшна, а куды далей, а што далей? І гэта, дарэчы, пытанне, на якое апанентам рэжыму Лукашэнкі трэба ясна і дакладна адказваць. Адказваць так, каб гэта было ось на пальцах. 5-10 сказаў, і яны ад зубоў адскоквалі, каб кожным самым маленькім раёне, у самым маленькім мястэчку, у вёсцы ведалі, што будзе і што не ўсё так страшна. Так, таму, не факт. Але, канешне, адназначна рэжым будзе менш устойлівы, чым ён ёсць цяпер. Дзякуй за комплименты. Про то, что станет легче, я говорил, что у тебя депрессия, пей витамин D и омега-3 в максимальных дозах, плюс свежий воздух, прогулка, солнце, пару недель станет легче. Не дапамагае. Так. Першы вынік ад Дэмсіл, каб яны сталі дэмакратычнымі, а не працавалі на таго, хто іх утрымлівае зараз. Калі ласка, разгарніце, і Цукерберг, разгарніце вашу думку, не вельмі зразумела, каго вы маеце на ўвазе, хто каго утрымлівае. Так. Я жду, мы все ждем, чтобы Демсил, имея все же ресурсы, нанесли значительный урон режиму в любом направлении. Пригоже написали Амадей. Хотелось бы конкретики.
Потому что я так вось чытаю, і я не разумею, пра якія вы рэсурсы кажаце. Я не бачу нейкіх суперзначных рэсурсаў у дэмакратычных сілах. Нанесці значную шкоду рэжыму. Можна разважаць пра гэта. І пра гэта вот, на вялікі жаль таксама можна разважаць, а можна сварыцца. І многія вельмі сварацца. Я маю на ўвазе, да прыкладу, тыя ж санкцыі. Яны нясуць шкоду рэжыму, нясуць. Але не для ўсіх гэта прымальна. Ёсць розныя пазіцыі. Хтосьці кажа, трэба адмяняць санкцыі, хоць не мы іх уводзілі. Хтосьці кажа, трэба ўзмацняць санкцыі. Так што напішыце, калі ласка, больш падрабязна, што вы маеце на ўвазе. Так, як мае справы? Добрага вечара, жыве Беларусь, слава Ўкраіне. І вам добрага вечара. Справы па-рознаму, як у кожнага. Мне ўжо 42 гады, і я ўзяў для сябе такі адказ на гэтае пытанне, што я дажыў да таго ўзросту, калі лягчэй адказаць «всё нормально» і не паглыбляцца ў дэталі. Потому што дэталі у кожнага бываюць са знакам плюс, са знакам мінус. Так. Наконт... Добра, жарты тут пра Аліэкспрэс. Можна замовіць 10 мільёнаў новых беларусаў. У Кітаі не паменшае. Ну, не ведаю. Памятаеце, Мясніковіч калісьці казаў, нічого страшна, што з'язджаюць людзі, уцякаюць. Мы тут таджыкаў завезем, тут кітайцаў 600 000 завезем. Слухайце, ну, з такім падыходам можна папросту абраць сабе іншую краіну і жыць там, пашукаць дзе лепей. Тады пра што мы наогул сабраліся тут размаўляць? Мне здаецца, все-таки варта адстойваць сваё. Так, Гран-па. Вельмі важнае пытанне, не ведаю каго запытаць, што вы думаеце датычна карнай псіхіятрыі ў Беларусі. Ці будзе вырашацца гэтая праблема, альбо не будзем звяртаць, калі над беларусамі не дапісаны каментар. Слухайце, магчыма, калі б вы дапісалі, то было б зразумела, што маеце на ўвазе. До канца як бы вот не зразумела. Калі вы гаворыце пра тое, што ёсць праблема карнай псіхіятрыі ў Беларусі, гэта праўда абсалютная. Але трэба разумець, што карная псіхіятрыя з'яўляецца складнікам карнага рэжыму ў Беларусі. І калі будзе зрынацца рэжым, нам патрэбная перазагрузка ўсёй сістэмы, каб не было карнага рэжыму, тады не будзе карнай псіхіятрыі. Ну, не можа быць там Беларусь нашых мараў, новая, дэмакратычная, вольная, незалежная Беларусь і карная псіхіятрыя. Гэткага не будзе. Нам у Беларусі патрэбны закон, законнасць, нам роўнасць патрэбная і справядлівасць патрэбная. Всё, ніякага карнага нам не трэба. Нават з гэтымі уродамі, которые сёння душаць беларусаў і гнаяць Беларусь, паверце, калі мы з імі паступім па справядлівасці, яны атрымаюць тое, чаго заслугоўваюць па справядлівасці, то гэта будзе, я думаю, усе самыя салодкія помсты будуць задаволеныя. Так, рэсурс беларусаў самой Беларусі, цалкам згодны з вами. Калісьці я расказваў такую гісторыю, варта паўтарыць, бо не памятаю, дзе я распавядаў. Калісьці ў горадзе была бульдозерная рэканструкцыя. Гэта калі старую забудову гістарычную у нас папросту пускалі пад экскаватары, пад бульдозеры. І мы з маім адным сябрам, вельмі добрым, спрачаліся тады. Ён гаварыў, што больш важныя людзі, ну, у кантэксце руйнавання гістарычнай горадні. А я тады гаварыў, што вельмі важная вось гэта гістарычная забудова. Ну, бо гістарычны ландшафт,
Ён дае атмасферу, ён дапамагае выхаваць вось гэтых патрыётаў гарадзенцаў, ён дае нейкую сваю непаўторную аўру. І у залітым бетонам і негістарычным там нейкім населеным пункце такое немагчыма, няма чым ганарыцца. І рацыянальнасць у гэтым я бачу дагэтуль, але мне здаецца, што я ўсё-такі дарос вось праз шмат гадоў, гэта ўжо 17 гадоў мінула. Я дарос да мудрасці майго сябра. І я з ім цалкам згодны, што людзі гэта самае галоўнае. Урэшце тую гістарычную горадню пабудавалі таксама людзі. Ось і безумоўна рэсурс беларусаў гэта самыя беларусы. І у Беларусі сёння адбываецца сапраўдная катастрофа, гуманітарная катастрофа, дэмаграфічная катастрофа. Людзі з'язджаюць шмат амбітных, энергічных, прафесійных беларусаў, беларусак. І вялікая колькасць з іх, калі не большасць, не вернецца. Гэта таксама факт. І гэта страшная сітуацыя. Як гэта аднаўляць, колькі гадоў аднаўляць у Беларусі, я папросту не ўяўляю. І тут два моманты. Першы момант у маштабе ўсей краіны, ўсяго народу гэта страшная катастрофа. І тут, канешне, важней, каб людзі заставаліся ў Беларусі. З іншага боку, ёсць індывідуальны ўзровень. У кожнага адно жыццё. Мы не пражывем за чалавека ягонае жыццё. Мы не забяспечым чалавеку жыццё, якое ён мог бы сам сабе забяспечыць у іншым месцы. І таму у індывідуальным парадку, канешне, часцяком гэта ратаванне сябе, гэта імкненне да лепшага жыцця, і тут ніхто з нас не мае права выказаць прэтэнзію гэтым людзям. Таму вось такое, як бы, дзве супярэчнасці, можна сказаць. Але ад гэтых супярэчнасцяў менш трагічная сітуацыя не робіцца. Так. Пощипать зарубежные активы диктатора, он этого жутко боится, ему это болезненно будет. Я згодны цалкам. Пытанне, наколькі гэта рэальна. Я думаю, што гэта можа быць нашмат больш рэальна, калі рэжым Лукашэнкі будзе прызнаны вайсковым злачынцам, які чыніць злачынствы супраць чалавечнасці. Калі будзе гэты статус, то тады можна і шчыпаць усе гэтыя актывы, замарожваць іх, канфіскоўваць. Прынамсі, гэта будзе больш рэальна, чым сёння. Пакуль няма гэткага статусу у Лукашэнкі, акрамя таго, што гэта вар'ят і дыктатар, зрабіць гэта цяжэй. І тут можна вярнуцца да нашых з вамі разважанняў пра тое, што трэба гаварыць на першым месцы пра палітвязняў і толькі пра іх, альбо можа і пра штосьці іншае. Вось гэты статус вайсковага злачынцы і злачынцы супраць чалавечнасці, гэта таксама пра гэта трэба гаварыць, у тым ліку згадваючы палітвязняў, але не толькі іх. І гэта таксама важная праца, і згаданы сёння Павал Латушка якраз адзін з тых, хто гэтым займаецца. Ён і ягоная каманда. За гэта можна толькі падзякаваць чалавеку і ўсёй камандзе. Дэмакратыя абапіраецца на народ, а не на замежныя гранты. Ці спецутрыманне ў Вільні ліцвіны ім не падабаецца. Калі працягнуць гэтае выказванне, дэмакратыя абапіраецца на свабоднае волевыяўленне народа, на выбары, у якіх можа ўзяць удзел кожная, і галасы будуць улічаны, праз іх дэлегаваная легітымнасць таму альбо той палітыку. Вось гэта
дэмакратыя. Наконт замежных грантаў гэта настолькі збоку прыпёку, гэта як гаварыць пра мокрае і пра зялёнае. Завязваць дэмакратыю з наяўнасцю альбо адсутнасцю грантаў, незалежна замежных, незамежных, гэта глупа. Гранты гэта не выключна беларуская фішка. Гэта нагул далёка не беларуская фішка. Ва ўсім свеце існуе грантавая сістэма. Пагугліце, пацікаўцеся гэтай тэмай, і вы ўбачыце, што ў вольным свеце гэта абсалютна нармальная з'ява. Болей за тое я вам скажу, частка тых удзельнікаў беларускае палітычнае жыцця, якія закідваюць іншым прэтэнзіі наконт грантаў, самі існуюць за гранты. Просто гэта не афішуюць. Гэта тое, што я хацеў пра гэта сказаць вам. Я не бачу сэнсу завязваць гранты дэмакратаў. Гэта рознае. Гэта як мокрае і зялёнае, паўтаруся. Так. Я так баюся, калі мы дэакупуем Беларусь, усім карная псіхіятрыя будзе да аднаго месца, бо там жа псіх, хай здзекуецца, я сам стаў ахвярай, ніколі не забуду. Я вам скажу, я баюся іншага. Калі мы дэакупуем Беларусь, мы сутыкнемся, па-першае, з вялікім супрадзеннем арганізаванай злачыннай групы ўнутры Беларусі. Вось гэтыя лукашысты, там гэтыя псеўдасілавыя структуры, у якіх ёсць зброя, у якіх ёсць грошы, у якіх ёсць структура і ёсць досвед гвалту. Гэта будзе велізарны выклік. Таксама будзе выклік, гэта суседняя Расія. Было б добра, каб яна да таго часу альбо развалілася, альбо пачала развальвацца, і ёй было б не да нас. Інакш яна, канешне, будзе ўсяляк умешвацца. Я вось гэтага баюся. Значна больш, чым тое, што ў нас надыдзе у адзін дзень дэмакратыя, і толькі карная псіхіятрыя застанецца, бо гэта ж псіхі, хай здзекуюцца. Калі ў нас будзе дэмакратыя, то ў нас не будзе карнай псіхіятрыі, таму што ў нас будуць працаваць незалежныя медыя, якія разнясуць гэтую інфармацыю па грамадстве. Палітыкі будуць залежаць ад грамадства непасрэдна, і яны не пойдуць на тое, каб улазіць у гэткія скандалы. Таму, калі будзе дэмакратыя, то не будзе гэтага. Не хвалюйцеся. Калі будзе дзейнічаць закон, ды медычная нарматыва, а не тэлефоннае права, то тады і псіхіятрыя стане больш гуманнай, сучаснай. Я таксама пра гэта. Вітанечку з Чэрнігова. Вітаю вас таксама. Валерый, што вы думаеце пра актыўнасць беларусаў унутры краіны, што ім патрэбна рабіць цяпер, калі затрыманне кожны дзень адбываецца, як сябе паводзіць, чаго чакаць, да чаго рыхтавацца? Колькі мы, дарэчы, з вами ўжо? О боже, мы ўжо дастаткова шмат. Я насамрэч думаў, што мы раней скончым, а ў мяне яшчэ одно пытанне, якое я паабяцаў падняць. Давайце я хуценька тады адкажу. Я нічога не параю. В сэнсе, я не ёсць што параіць беларусам унутры краіны, але распавядаць там, што вы павінны зрабіць тое, я не буду гэта рабіць. Я па-за межамі Беларусі. Я не ведаю, як у Беларусі, насамрэч. Я пра Беларусь ведаю з размоваў з людзьмі з Беларусі і з медыяў. Усё. Што я буду раіць людзям унутры Беларусі? Адзінае, што магу параіць, берагчы сябе, берагчы адзін аднога, захоўваць салідарнасць, памятаць, што нас большасць. Рэжым цяпер, вось у яго чаму траўма 2020 года? Таму што тады, упершыню, мы ўсе, і змагары, там, і не змагары, хто заўгодна, і лукашысты, пабачылі, што нармальных, адэкватных беларусаў і беларусак большасць, што абсалютная большасць народу Беларусі хоча зменаў да лепшага. І цяпер
Лукашысты намагаюцца ўсё закатаць назад пад абрус. Зноўку пераканаць нас усіх, што нас меншасць. Пераканаць, каб было як да 20-го года. Памятаеце? Ну, я б, канешне, можа, і зрабіў, але што я магу адзін? Вось каб нас было там шмат. І гэтак думалі у тым ліку і апазіцыя, і змагары самыя такія зацятыя. Была гэта вывучаная бездапаможнасць. І лукашысты цяпер намагаюцца яе зноўку накінуць. Таму памятайце, што нас большасць. Папросту мы цяпер у неспрыяльных умовах, калі нам трэба выжыць, захаваць сябе, захаваць сваіх блізкіх, захаваць адзін аднога. Таму берагчы сябе таксама. Ёсць яшчэ адна парада, пра яе я распавяду ў чарговым выпуску ЧБ. Вось я доўга не выпускаю, хоць і абяцаў там неаднойчы выпусціць. Я раблю выпуск, рыхтую выпуск больш за паўгода. Вось. Я пакуль што не ведаю, калі я яго зраблю. Магчыма, днямі атрымаецца. Атрымаецца добра, не атрымаецца, ну, значыць, пазней. Вось. Там у мяне ёсць, у тым ліку я закранаю гэтую тэму, таму не забудзьце не толькі падпісацца, але і націснуць званочак, калі для вас гэта бяспечна. Вось. Не прапусціце гэты выпуск. Дарэчы, я яго ўжо запісваў часткамі у розных краінах, у розную пару года. Ён наогул пачынаецца, як я стаю на лёдзе на замерзлай Вісле у Варшаве. Потым ёсць кавалак, дзе я ў Іспаніі запісваю пад пальмамі. Вось. Так што доўга яго пісаў, рыхтаваў, яшчэ не скончыў, але ну, пытанне такое глябальнае, таму так з наскоку і не хочацца. Добра. Цукенберг. Беларускі палітык павінен жыць за кошт беларусаў, калі яго ўтрымлівае нехта іншы, то ён не беларускі, а можа і не палітык. Я не супраць грантаў, толькі яны не пра нас і не дзеля нас. Без праблем. Пачніце падтрымліваць беларускіх палітыкаў. Пачынайце папросту сёння, папросту цяпер, і вы наблізіцеся да таго, што ў нас з'явяцца сапраўды беларускія палітыкі. Пакуль гэтага няма, маем тое, што маем. Вось. Такія сітуацыі. Одно чувствую, это видно, у вас болит за Беларусь. У меня, магчыма, это вось з-за маіх вось мімікі і мірганняў такіх, падзавісанняў. Гэта я яшчэ не акрыяў ад стрэсаў, пачынаючы з 20-го года. У меня было некалькі сур'ёзных нервовых зрываў. І вось як вынік нервовы цік часам праяўляецца, калі стамляюся, калі стрэсуюся. А вось. Добра, сябры, дзякую вам за ўсе гэтыя пытанні, каментары. Я яшчэ адну тады тэму хуценька закрану. І, магчыма, на гэтым будзе ўсё. Зараз я сабе адкрыю. Ну, было ад некалькіх чалавек пытанне пра каардынацыйную раду, у прыватнасці. Ці маюць цяпер нейкі сэнс абвешчаныя выбары ў каардынацыйную раду па скрыптум? Ну, па скрыптум, это камплімент. Дзякуй. Наконт каардынацыйнай рады. Я, насамрэч, ад гэтай тэмы дыстанцыяваўся. І вось скажу, з якой прычыны. Ну, як бы, я вось так публічна неаднойчы заклікаю ўсіх паменш сварыцца, выказваць прэтэнзіі. Ну і было б нелягічна і крывадушна, калі б я пры гэтым сам раздзімаў нейкія срачы альбо спрыяў ім. І гэтак з каардынацыйнай радай. Я ўжо гаварыў сёння, паўтаруся, я цалкам дапускаю, што я чагосьці не разумею, не валодаю дастатковай інфармацыяй. І, адпаведна, я магу памыляцца. Гэткая гісторыя ў мяне з каардынацыйнай радай. Я не зусім разумею, што гэта такое і для чаго гэта трэба.
Вось і таму, маё асабістае стаўленне да Коардынацыйнай рады даволі такое скептычнае. Але пры гэтым я гаворюся яшчэ раз, што я цалкам дапускаю, што я магу памыляцца. Я спрабаваў зразумець, што такое Коардынацыйная рада, і я не знайшоў адказу. Я чуў розныя версіі, што гэта протапарламент, што гэта такая трэнавальная пляцоўка, дзе беларусы вучацца дэмакратыі і палітыцы. Таксама чуў пра версію, што гэта дыялогавая пляцоўка. Калі зайсці на сайт Коардынацыйнай рады, дарэчы, зараз я знайду. Там ёсць нават што такое Коардынацыйная рада. Ёсць такі артыкул у некалькі абзацаў, у якім няма наўпростага адказу, што такое Коардынацыйная рада. Ёсць толькі невялічкі экскурс у гісторыю пра тое, калі была створаная, хто ўвайшоў у яе, калі было анансаванае рэфармаванне, і сканчаецца, але дэмакраты павінны ўзмацняць кантакт палітыкаў з грамадствам, таму трэці склад Коардынацыйнай рады будзе абраны праз выбары. Гэта ўсё зразумела. Але што такое Коардынацыйная рада? Я вось не знайшоў нават на старонцы Коардынацыйнай рады. Хаця, калі дзеля справядлівасці зайсці на вось загалоўную старонку, то там адразу і напісана Коардынацыйная рада гэта прадстаўнічы орган дэмакратычных сіл і арганізацый грамадзянскай супольнасці Беларусі, што аб'ядноўвае прадстаўнікоў беларускай грамадзянскай супольнасці, ну і там пералічваецца незалежных грамадскіх актывістаў, прадстаўнікоў грамадзянскіх ініцыятываў, грамадскіх аб'яднанняў, асацыяцыяў, прафзвязаў, палітычных партыяў, фондаў, некамерцыйных арганізацыяў. Але тут няма, што гэта прадстаўнічы орган усіх беларусаў. Таму протапарламентам ўжо нават паводле самой Коардынацыйнай рады яе назваць немагчыма. Таму для мяне застаецца гэта загадкай. Таксама, як для мяне асабіста застаецца загадкай, што там рабіць. Я чуў пра тое, што ну вось раней там у другім можа там што-то не атрымалася наборы, а вось у трэцім то ўжо будзе. А што будзе? Я не разумею. Большая частка тых спісаў, которые ідуць без нейкіх праграм, без нейкіх візіяў. Чаго ідуць? Ну, у мяне адны пытанні. Я не хачу абражаць, я не хачу рабіць нейкія там высновы на пустым месцы. Я папросту не разумею. Чаго ты туды ідзеш? Не разумею. Таксама я не разумею вось гэтай гендэрнай квоты. Магчыма, у дэмакратычным свеце гэта абсалютна нармальна і так далей. Але ў беларускай сітуацыі гэта ўсё ператвараецца, каб не сказаць, што гэта не важна, не трэба. Я хачу сказаць, што гэта ўсё ператвараецца ў нейкую прафанацыю, тому што я бачыў, што на стадыі фармавання гэтых спісаў, которые ідуць на выбары, прынамсі некаторыя, вось да прыкладу як Шабуцкі, яны папросту абвяшчалі праз інтэрнэт набор ахвотніц, каб яны заявіліся, каб хоць хтосьці, каб для галачкі былі пустыя жаночыя галовы. Для таго, каб прайсці ў Коардынацыйную раду. Коардынацыйная рада гэта дыялогавая пляцоўка пустых галоваў? Гэтак атрымліваецца? Для чаго гэтыя квоты? Для мяне гэта дзіўна. Я папросту гэта не разумею. Мяне клікалі на рознай ступені заангажаванасці ў Коардынацыйную раду ад інфармацыйнага падтрымання да удзелу у выбарах. Я адмовіўся. Некаторыя на мяне за гэта пакрыўдзіліся, хаця я лічу, што
Боже мой, а якія ж вы тады беларускія палітыкі, калі, ну, чалавек адмовіўся, а вы на яго за это там крыўдзіцеся, там абвінавачваеце, там баніце. Хаця, ну, мы ж застаемся адзінадумцамі па абсалютнай большасці прынцыповых пытанняў. Калі вы з адзінадумцамі гэткім чынам лёгка рвеце сувязі, як вы збіраецеся размаўляць агулам з звычайнымі беларусамі? Як вы збіраецеся пераконваць, будаваць нейкую супольнасць, нейкую каманду? Для мяне гэта вельмі дзіўна і незразумела. Таму, калі мяне вы спыталі там пра каардынацыйную раду, Божа, я не ведаю, што адказаць. Я гэтага не разумею. Магчыма, гэта важна. Магчыма, я тут выступлю з пазіцыі гэткага, ведаеце, эталённага шараговага беларуса. Пажывем, пабачым. Магчыма, гэта штосьці будзе файнае. І я вам болей скажу, я ўсёй душой, усім сэрцам зычу усім удзельнікам каардынацыйнай рады, каб у іх атрымалася штосьці са знакам плюс. Каб гэта не была там дзейнасць каардынацыйнай рады дзеля дзейнасці каардынацыйнай рады, калі там па паўгода вызначаецца рэгламент альбо спрачаецца за нейкай фармулёўкі. Вось, а ўздымалі сапраўды важныя тэмы, пытанні для ўсіх беларусаў. Я зычу, каб усё гэта атрымалася. Атрымаецца выдатна. Я толькі за. Не атрымаецца, не атрымаецца. Я асабліва не спадзяваўся, таму наўрад ці я моцна расчаруюся. Ну, вось гэткая мая пазіцыя. Таму не ў таго вы спыталі пра каардынацыйную раду. Я не ведаю, што пра яе сказаць. Я толькі магу пажадаць усім, незалежна ад формы задзіночання, там, каардынацыйная рада, там, нейкія іншыя структуры, альбо без структуру, паболей падмацоўвання словаў канкрэтнымі справамі. Вось всё, што я магу сказаць. Далей, што, сябры? Тут ужо вы паміж сабой. Я вельмі рады, дарэчы, што вы размаўляеце паміж сабой. Я калісьці, калі пачынаў блогерствам займацца, то я так у нейкіх ружовых марах, я так спадзяваўся, што мой канал перарасце ў нейкую такую пляцоўку, дзе можна будзе абменьвацца думкамі, пазіцыямі, нават абсалютна супрацьлеглымі. Адзінае, што без абразаў пажадана. І галаслоўных беспадстаўных наездаў і абвінавачванняў. А вось абмяркоўваць пазіцыі, я толькі за. І калі з гэтая пляцоўка будзе дапамагаць нейкае такое крытычнае мысленне выхоўваць у нас ва ўсіх, гэта было файна. Вось, не атрымалася гэта. Не ведаю, ці атрымаецца. Калі будзе канал жывы, то штосьці ў гэтым кірунку буду рабіць. Адзінае для сябе неяк я, ведаеце, вызначыўся, што вось пасля таго, як гэты статус экстрэмісцкі стаў, то страціўся абсалютны сэнс гнацца, напрыклад, за колькасцю падпісак, таму што аўдыторыя ў мяне па-ранейшаму пераважна з Беларусі, але людзі глядзяць ананімна, праз VPN і не падпісваюцца. І таму як бы не мае вялікага сэнсу там марыць пра срэбраны ці залаты гузік. Гэта не так істотна. І з пляцоўкай мне хочацца гаварыць пра нейкія, пра тое, што я лічу важным. Вось гэты выпуск, который рыхтую, не хачу папросту спойлерыць, але гэта тое, пра што я думаю, пачынаючы, не ведаю, мінімум там з 22-го года, вось калі ў мяне дэпрэсія гэта пачалася.
Калі я зразумеў, што, магчыма, не хутка я прыеду ў Беларусь, і зусім не з-за таго, што не хачу, а з-за таго, што не змагу. Вось. І хочацца вось пра такія тэмы, а не абсмоктваць там дайджэст падзеяў тыдня. Не хочацца. Хаця, канешне, часам хочацца рэагаваць і на падзеі, але праз падзею шукаць нейкія сэнсы. Калі канал будзе жыць, то я спадзяюся, што гэтыя сэнсы буду шукаць і будзем шукаць разам. Так. Игнат Ипполитович только включил YouTube, что там по выборам? Я в списке. По выборах я не ведаю. Перамотайте, Игнат, потым напрыканцы выпуска, напрыканцы стрыма вось я сказаў ад сябе: я не ў спісе, я адмовіўся, я не пайшоў. Я не магу ўдзельнічаць у тым, чаго я не разумею. І я не разумею, якая ў мяне павінна быць матывацыя ў гэтым удзельнічаць. Быць папросту пустым балванчыкам, быць дзеля галачкі альбо даваць юзаць сваё прозвішча. Я гэтага не хачу. Я не хачу гэткай палітыкі. Я супраць гэткай палітыкі. Я ў новай Беларусі, пра якую я асабіста мару. Я неяк думаю пра тое, што палітыка павінна быць іншая, асэнсаваная, сумленная, а не вось гэта ўсё. Таму пры гэтым я зноўку паўтаруся, я магу памыляцца, я там чагось не разумею, не ведаю. Гэта ніяк не наезд на каардынацыйную раду. Папросту я не разумею. Вось, таму у мяне няма ніякай матывацыі ісці туды без разумення, тупа. Вот. А наконт чытаць каменты, дык а што я рабіў? Я гэта і рабіў. Добра, сябры. Бачу я, што ўсё вы ўжо спыталі. Ну, вот Ігнат падышоў з новымі сіламі і засыпае пытаннямі з энергіяй. Напередок не думал, по примеру Рудика. Думал, двойчы збіраўся. Один раз у 22 годзе, один раз у 14. З прычынаў, якія не хачу агучваць, я тут не трапіў. Болей не думаю. Але калі было пытанне, ці думаў, думаў. Наконт прыкладу Рудзіка, Ян Рудзік мне не прыклад. Мы знаёмыя асабіста, але мы розныя, у нас розныя пазіцыі, таму для мяне прыклад тыя людзі, з якімі мы адзінадумцы больш. З Янам мы шмат у чым разыходзімся. Таму Ян Рудзік мне не прыклад. Это зноўку ж безадносна, там не падумайце, што это нейкі там абраза, наезд і гэтак далей. О боже, Ігнат Іпполітович, давай, Ігнат. Зорны ваш час, апошняе ваше пытанне пра Ціханаўскую, ваше аднашэнне. Я на гэта пытанне ўжо адказваў неаднойчы. Маё стаўленне да Ціханаўскай змянялася, пачынаючы з 20-го года, ад абсалютна непрымання да падтрымання. Яна змянялася, і маё стаўленне да яе змянялася. Давер з'явіўся тады, калі ў штабе Ціханаўскай з'явіўся Франак Вячорка, якога я ведаю шмат гадоў, ведаю як абсалютна адданага беларуса. Калі я чую там у ягоны бок там нейкія пасквілі і абвінавачванні таму ў працы на рэжым, лукі на Пуціна, гэта мінімум смешна, хаця бывае, што і непрыемна. Адзін момант толькі скажу, каб вы разумелі. У чалавека дзень народзінаў 26 сакавіка. Ягоны тата быў старшыня партыі Беларускі народны фронт. Два моманты.
Што гэта азначае? Шмат гадоў кожны свой дзень народзінаў Франак Вячорка адзначаў аднолькава. Разам з мамай пакаваў перадачкі для таты, якога схапілі за арганізаванне дня волі і кінулі за краты. І ў чалавека, у якога вось такое дзяцінства, я ўжо нават не кажу пра тое, што колькі Франак пазней рабіў для папулярызацыі беларушчыны, як ён уводзіў і разам з сваімі сябрамі інавацыйныя для Беларусі, для беларускай культуры рэчы для папулярызацыі. Як бы нават вось гэта гісторыя з днямі народзінаў, вы сур'ёзна думаеце, што гэты чалавек можа пайсці і працаваць на тых, хто яму зладзіў такое дзяцінства? Ну, калі вы так думаеце, то мы думаем з вамі па-рознаму. Вось. І стаўленне да Ціханаўскай у мяне змянялася ў пазітыўны бок разам з яе асабістымі зменамі. І я добра стаўлюся да Святланы Ціханаўскай. Я ўпэўнены, што калі раптам у яе не хопіць сілаў вытрымліваць увесь гэты гейт, который выліваецца на яе, то мы шмат страцім. Я не скажу, што ўсё адназначна, ўсё знікне і ўсё завязана на ёй, не, але мы вельмі шмат страцім. Дастаткова зайсці і паглядзець у яе тэлеграм-канале, паглядзець дзейнасць, якая там падрабязна апісваецца. Хтосьці можа сказаць, махнуць рукой: «Ай, там сустрэлася там з прэзідэнтам, ай, сустрэлася там з нейкімі там палітыкамі, балбытня» і так далей. Вы не ўяўляеце, наколькі шмат сілаў, часу, нерваў забірае арганізаванне ўсіх гэтых сустрэчаў, рыхтаванне да іх. Наконт таго, што сустрэлася там і так далей, што з таго? Вынікі ёсць. Магчыма, іх не столькі, колькі б нам хацелася, але мы ўсе беларусы, у тым ліку Святлана Ціханаўская, не валодаем настолькі такой вагой у свеце, каб дзеля нас там хтосьці змяняў вось так нацыянальнае заканадаўства ці яшчэ штосьці. Але калі чарговая краіна пасля перамоваў з камандай Ціханаўскай гаворыць пра тое, што мы будзем уважаць за сапраўдныя пратэрмінаваныя пашпарты беларусаў, то гэта вельмі важны вынік. Канешне, гэта не вызваляе палітвязняў, канешне, гэта не зрынае рэжым Лукашэнкі, але гэта дапамагае канкрэтным сотням тысяч людзей. Канкрэтным сотням тысяч беларусаў, а нічым не лепшых, а нічым не горшых, але ў якіх ёсць праблема вельмі вострая пратэрмінаваных дакументаў. Вось. Таксама, дарэчы, вось я перыядычна сустракаю вось гэтыя і кпіны, і абразы адносна пашпарту Новай Беларусі. Можа не атрымацца, можа быць. Але ці ёсць хоць адна нагода ставіць палкі ў колы, смяяцца, дэматывоўваць людзей, якія вераць у тое, што гэта атрымаецца, якія намагаюцца зрабіць усё, каб гэта атрымалася. Гэта ідыятызм. Смяяцца з гэтых людзей, усіх пераконваць, што нічого не атрымаецца. Калі раптам атрымаецца, то гэта будзе канкрэтная дапамога і тым людзям, якія сёння за мяжой ужо сутыкнуліся з праблемай пратэрмінаваных дакументаў альбо адсутнасці дакументаў. Гэта будзе дапамога і для тых беларусаў, якія сёння, заўтра, паслязаўтра, праз год
калі не зменіцца сітуацыя да лепшага, таксама будуць з'язджаць з Беларусі. Гэта таксама дапамога для іх. Гэта вельмі канкрэтная важная рэч. І пагатоў усе нашыя развагі пра там протапарламент, протаўрад, там прэзідэнт-элект, там дзяржава ў выгнанні і так далей. Гэта ўсё мае сэнс толькі тады, калі гэтыя ўсе структуры карысныя беларусам. І мне здаецца, з гэтага і варта сыходзіць. Калі атрымаецца пашпарт новай Беларусі, гэта будзе карысна беларусам? Будзе карысна беларусам. Калі атрымаецца абараніць беларусаў ад таго, што іх зраўняюць з расейцамі і там будуць шпыняць па ўсім свеце, калі атрымаецца абараніць, гэта добра? Гэта добра. Калі атрымаецца арганізаваць сістэму адукацыі, дзесьці у школах мясцовых, у садочках, універсітэтах, дзесьці віртуальна, да чаго будуць мець доступ і беларусы ўнутры Беларусі. Калі гэта атрымаецца, гэта добра, гэта добра. Гэта карысна, і гэтак можна пералічваць. Магчыма, не ўсё з гэтага атрымліваецца. Магчыма. Але у нас больш шансаў, што гэта атрымаецца, калі мы замест таго, каб будзем з гэтага кпіць, замест кпінаў, замест абразу, замест пераконвання там усіх, што гэта ўсё нерэальна, што гэта ўсё лухта. Калі замест гэта мы паспрабуем што-небудзь зрабіць, каб гэта атрымалася, то ў нас болей шансаў, што гэта атрымаецца. Я вось так разважаю. Ой, штосьці так. Давайте, сябры, ўжо неяк будзем закругляцца. Наконт вітамінаў. Дзякуй, добра, я п'ю вітамін D, омега, я па 3-4 разы на рыбалцы згараю за лета, сонца мне хапае. Так. Прывітанне з Фолюша. Прывітанне, у горадні я жыў у розных мікрараёнах. Раней жыў, дарэчы, на Рэпіна калісьці, потым на Дзевятоўцы, потым на Вішнёўцы жыў. Так. Секундачку. Сёння, вось Вожык Патрыёт, сёння Беларусь павесці еўразвязу, прычым дзякуючы гэтым паездкам не ў кепскай якасці. Гэта праўда абсалютная. Сябры, адзін момант яшчэ пра гэта скажу. Акрамя адкрытых тэлеграм-каналаў ёсць і закрытыя групы, вось у прыватнасці. Я ў адной з гэтых груп, дзе офіс Святланы Ціханаўскай справаздачыцца перад удзельнікамі гэтай групы, там журналісты, медыйнікі, блогеры. І там столькі інфармацыі, просто піпец. Там столькі відэа, там столькі фота, там столькі справаздачаў, там тэксты загадзя выкладваюцца. Там такі аб'ём працы, вось хто таксама сутыкаўся з медыйнай працай, мог бы ацэніць аб'ём, шалёны проста аб'ём. І ведаеце, што самае дурацкае? У гэтай групе ёсць у тым ліку тыя, хто палівае Ціханаўскую гаўном і распавядае ўсім, што яна нічого не робіць. І для мяне гэта пік крывадушша, вы разумееце? Без прозвішчаў, але я вам скажу, ёсць вось такія. Людзі ведаюць, што каманда Ціханаўскай працуе шмат, па факце, і пры гэтым публічна паліваюць яе брудам, распавядаюць, што ніхто нічого не робяць, раздзімаюць срачы, павялічваюць зняверанасць, расчараванасць сярод беларусаў. Я не ведаю, як гэта культурна, но я для сябе вырашыў, што без мацюкоў правядзем гэты стрым. Я не ведаю, як культурна гэта ацэніць.
Гэта гэта жах. Так, далей. Ну, тут все далей, все правильно кажаце. Вяртайся з ШЧБ, вернуся з ШЧБ. Пытанне толькі калі. У мне ёсць вялікая адказнасць вось за гэты выпуск. Гэты выпуск, вось у мяне былі выпускі некаторыя там пра некаторых асобаў, у которых дагэтуль падгарае, дзе я рыхтаваў там 2-3 месяцы выпускі. У мяне былі такія. А тут больш за паўгода рыхтую выпуск. Дайце яго падрыхтаваць. Будзе выпуск, выкладу ўсю душу, як на споведзі. Вось. На Рэпіна я не навучаўся, я тануў там возера каля 24 школы, я там першы раз у жыцці тануў. Вось. Добра, наконт YouTube перапосціць вытокі, ну вось там ёсць, я паўтарусь, на пачатку казаў, ёсць таксама спасылка у апісанні стрыма на YouTube канал "Люстэрка вытокаў", што праўда, пакуль што мала закінуў, рукі не дайшлі, ну закінуў. Вось, і будзеце карыстацца у "Ютубе". В шорцы не закідваю, таму што там не ўсе шорцы, ну, не ўсе меншыя за хвіліну, не ўсе закідваюцца ў шорц і так далей. Всё, сябры, я яшчэ галодны страшна і стомлены. Дзякуй вялікі вам за тое, што былі гэты час. Божа мой, амаль 2 гадзіны разам. Вельмі прыемна было з вамі пагаварыць, хоць выгаварыўся. Вось. Дзякуй таксама ўсім, хто паглядзіць гэты выпуск у запісы. Гэта таксама важна. Калі для вас гэта бяспечна, калі ёсць ахвота, стаўце падабайкі, дзяліцеся відэа, каментуйце. Гэта ўсё-такі дапамагае "Ютубу" зразумець, што відэа важнае і адпаведна прапанаваць яго большай колькасці людзей. За тое, што канал у мяне маўчаў апошні час, то па сутнасці трэба раскачагарваць яго наноў. Такая даволі цяжкая праца. Вось. Ну, з вашай дапамогай гэта будзе нашмат прасцей. Всё, сябры, дзякуй вялікі, буду адключацца. Усім добрага вечара, жыве Беларусь, усім друзям з Украіны слава Ўкраіне. Я вельмі спадзяюся, што мы пераможам зло і мы зможам вярнуцца дадому. Всё, давайте.